Кое о чем мы не говорим, помалкиваем. Отдельных западных политиков просто раздражают наша самостоятельность и независимость, наш союз с Россией и приверженность к мирному урегулированию конфликта в Украине. Еще раз подчеркиваю, уважаемые товарищи, никто вас в эту бойню посылать не будет. Война нам не нужна. Віталь, што для Лукашенка страшней у дадзенай сітуацыі пайсці з ім да канца з Пуціна, бо ён сам тут супярэчлівую дылему абазначыў, што з аднаго боку ён да канца саюзнік з Расіі, з іншага боку ён за мір в Украіне, так то ўжо не вяжацца у сённяшні... Спрабую гэта спалучаць, нічому сказаць, што не вяжацца. Ну вось, а што для яго страшней пайсці з Пуціным да канца, дабыць все-таки эту вайну плячо да плячо, ці паспрабаваць адскочыць, але магчыма ў адказ атрымаць удар. Не, ну, ён зараз адскочыць не можа, і правильно, як сказаў наш калега, на дадзены момант, што Расія загадае, то будзе рабіць, але ён менавіта хоча дабівацца, і на дадзены момант дабіваецца, што Расія каб не загадала, каб не загадвала Беларусі прымаць удзел у вайне. На гэтым вся яго палітыка. Ён разумее, што вайна гэта для яго, перш за ўсё, палітычная смерць. Гэта ён даказвае, ну, удзел беларусаў у вайне непасрэдны. Гэта ён даказвае Пуціну, што нам жа з табой будзе горш, калі Беларусь топіць вайну. Вось. І все гэтыя варыянты, калі вы ўжо спыталі, ну, з Латвіі, Эстоніі можна абысціся без Беларусі абсалютна, пра тое, што гаварыў. З Літвой не, той Сувалкі, ну, там как бы просто беларускую тэрыторыю не абмінуць. Там, і Польшча. Да, там, ну, просто мы это будзем бачыць, калі в Беларусь раптам пачнуць прыязджаць нейкія расійскія кантынгенты, значыць, ужо, як сказаў наш калега, это рыхтуецца бліжэй, чым мы думаем, но я, дарэчы, гэтую ацэнку не падзяляю. Я не думаю, што это можа быць даволі хутка, но маецца на ўвазе в гэтым годзе, там, вось тут у нас прагнозы не супадаюць. Але тое, што Лукашенко будзе спрабаваць да апошняга, каб Беларусь не прымала удзел у вайне, гэта его асноўная палітыка. Ну а калі наступіць час X, калі все гэтыя аргументы спаляцца, калі такая сітуацыя будзе, што Масква скажа, ну доўга мы без цябе абыходзілись, зараз не можам. Ён адпетляць не зможа. Вітаўтас, апошняе пытанне вам застаецца, ну, хаця хацелася б яшчэ пашырыць, канешне, гэтую тэму, бо там і пытанне ядравага стрымлівання, так, актуальнае цяпер у Літве, ну і адпаведна для Беларусі. Ну, з аднаго боку, давайте тады можа і закончым, што з Беларусю нам рабіць Літве, а ўжо пра перспектывы вайны наступным разам. Літва з аднаго боку рыхтуецца да найгоршых сцэнароў, і цяпер палітыкі думаюць пра тое, як змяніць канстытуцыю, каб зноў ядравая зброя, быў доступ да ядравай зброі у Літвы. А з іншага боку мы чуем, як спікер Сейма, парламента літоўскага кажа, што нам все-таки всем палітычным сілам трэба знайсці новы фармат суіснавання з Менскам. Так ён акрэсліў. Што гэта можа быць за новы фармат, як гэта вы бачыце? І у гэтым новым фармаце, на якія саступкі Вільня гатовая пайсці у межах гэтага суіснавання, улічваючы, што цяпер пазіцыя Лукашенка да апошняга трымацца мірнасці і каб ніякіх правакацый з боку Беларусі не было і ўцягвання вайны ў Беларусь у вайну. Когда мы говорим про этот диалог с Минском, там все такое, да, теперешняя главная правящая партия, социал-демократы и ее лидеры, они как бы давно хотят какой-то, не то что флирт или потепление, но политические контакты восстановить с белорусским режимом. Там их поджимают и американцы, и с другой стороны они этими американцами сами прикрываются свои эти как бы заигрывания со своим электоратом, потому что их электорат, это мы понимаем, это больше всего так называемая вата, которая на белорусскую диктатуру, российскую диктатуру смотрит с симпатией, скажем так. Так вот но это только одна тенденция в литовском политикуме. Другая часть военного эстаблишмента, политического эстаблишмента, медиа, элита, она смотрит по-другому, что надо мобилизироваться, никаких тут диалогов, просто готовиться к самым худшим сценариям. Так вот, и пока такого общего какого-то консенсуса в виде какой-то государственной настоящей стратегии и решений пока нету. И в ближайшем будущем этого не предвидится. Вот это ситуация по Литве. А реально по Лукашенке, он тут,
что ему остается? Он пытается тут вилять хвостом, пытается выскользнуть как-то из этой петли. Да, понятно, ему страшно.